Я рада вітаць усіх, хто сабраўся з таго бока экрана. У бліжэйшыя амаль паўгадзіны эфірнага часу мы мусім адолець не адну сотню кіламетраў, каб трапіць туды, дзе захоўваецца памяць продкаў. Рушым наперад у мінулае, на паўночны захад краіны. І вось мы на месцы вёска Ахонава Дятлаўскага раёна, дзе мы будзем далучацца да тутэйшай культурна-гістарычнай спадчыны. Так што давайце знаёміцца. Ой, на ліпе пташочки, ой, на ліпе пташочки, ой, высоко сядели, ой, высоко сядели, ой, далеко глядели, ой, далеко глядели, ой, откуда ветер веет, ой, откуда ветер веет, ой, оттуль, милые дети, ой, оттуль, милые дети. Ой, на вулицы камень, ой, на вулицы камень. Итак, мы сегодня работаем над обрядовой песней. И не секрет, что обрядовая песня обычно не имеет ярко выраженной мелодии. Поэтому мне пришлось конкретно над ней поработать. И что у нас получилось, мы сегодня с вами увидим. У нас сегодня в гостях Ирина Романовская. Ирина, добрый день. Добрый день. Как ваше настроение? Вельми добра. Давайте начнем. От начала до конца, да, прогоним. Добре. Буду ошибаться. Ничего страшного. Это нормально. А мы па старой завядзёнцы сустракаемся ў сталічнай студыі, каб разам паназіраць за старажытным юраўскім абрадам і надаць сучаснае гучанне даўнішняй песні. За гэты працэс у прыватнасці бяруцца наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Ірына Рамановская. Ірына Рамановская, член Саюза музычных дзеячаў, у 1991 годзе скончыла Мінскі інстытут культуры. Аўтар песень, педагог па вакале вышэйшай катэгорыі, кіраўнік узорнай вакальнай студыі «Мікс». Навучэнцы Ірыны Рамановскай – лаўрэаты нацыянальных і міжнародных конкурсаў, такіх як «Новая хваля», «Славянскі базар» у Віцебску і іншых. Святы Юрый, поможи нам во всем добрым, дай тепла сонейка, дождика, каб на наших полетках росли жито, пшеница и всяка пашница. Здоровья всем людям, скотинцы нашей. Да мы Юрия сустрачаем, да мы Юрия сустрачаем, да мы Бога величаем, да мы Бога величаем.
подай Боже до замку ключи, адамкнуть и сырую землицу, адамкнуть и сырую землицу, да выпустить Божию росицу, да выпустить Божию росицу. А мы ў вёсцы Ахонава Дзятлаўскага района. Мяркуецца, што назва вёскі ўтворана ці то ад мянушкі Хона, ці ад прозвішча Хонаў, што, згадзіцеся, даволі лагічна. Кажуць, што Ахон – гэта высокая трава, падобная на меч. А яшчэ менавіта ў гэтай мясцовасці даўней лічылася, што Ахон – гэта бог, дракон часу, магіі, а імя яго звязана з паняццем дабра. Ёсць яшчэ адна версія, што назвалі вёску ад першапасяленца Афонькі. Так папы звалі сялян. Дагэтуль адна з ваколіц вёскі называецца Ахонка. Ой, ходила по болоте, да и рай, и рано по болоте, да сбирала растяйку, да и рай, и рано тростяйку, да зливала баба гнездяйку, да и рай, и рано гнездяйку, да снесла баба три яички, дали рай, и рано три яички, да сидела пава три недельки, дали рай, и рано три недельки, высидела пава три паненки, дали рай, и рано три паненки. Пераадольваем час і прастору, вяртаемся з Ахонава ў Мінск. Крыху інфармацыі. Распачыналі абрад, як вы бачылі, ля царквы, дзе маліліся, ухвалялі Юр'я. Пасля з песнямі ішлі па вёсцы з канца ў канец і завершвалі свята таксама ля крыжа, так бы мовіць, закальцоўваючы, замыкаючы абрад. Нам жа самы час аддаць належнае героям у нашай студыі, дзе рупліва працуюць над аздабленнем народнай юрускай песні аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Ірына Рамановская. Ой, на липе пташочки, ой, на липе пташочки. Так, ну, нормально, уже свежее, уже лучше. Я там вообще пела придумывала другие моменты. Так. На начало и вот на конец. И в серединке я вам говорила про канончиком таким вступление. Ой, высоко сидели, ой, высоко сидели. Еще наслоение сделать. Мне кажется, будет красиво. Мы сначала основной, да, а потом... Ой, высоко сидели, ой, далеко глядели. Ой, далеко глядели. Муравана и мураванцы, вино да вино зеляно, стоят коник
на стоянце, вино да вино зеляно. А у сани есть воды не пье, вино да вино зеляно. Молодый молодчик по головце бье, вино да вино зеляно. Не бей меня, молодый паничик, вино да вино зеляно. Як ты будешь жанитися, вино да вино зеляно. Я твою паненку славно перевязу, вино да вино зеляно. И сукенки не замажу, вино да вино зеляно. Будем ехать полем, лесом, вино да вино зеляно. Полем, каменем, лесом, коренем, вино да вино зеляно. Я те камени перекопаю, вино да вино зеляно. Я те корени попересякаю, вино да вино зеляно. Тебе молодого славно перевязу, вино да вино зеляно. Вушками до неба я достану, вино да вино зеляно. Вино да вино зеляно. Першыя гістарычныя звесткі пра Ахонава тычацца 17 стагоддзя, калі вёска належала канцлеру вялікага княства літоўскага Сапегу. А ў адной з крыніцаў пазначана, што яшчэ ў 1516 годзе Ахонава і возера Свіцесь былі падораныя тагачаснаму ўладальніку Дятлава Канстанціну Астрожскаму. Маюцца сведчанні, што ў польскія часы Ахонава падзялялася на два канцы – усходні ксяндзоўскі, заходні солтанскі, па прозвішчы Солтан. Вынять подарочок, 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 поясочек, копуяек на полмиску. Колбасою окружите, белым сыром заложите. Ну-ка, давайте попробуем. Моцный. Ой. Моцный пояс. Будем моцное житё ваших молодых. Даю молодицы пояс, каб твоя сямейка была дружная, каб детки родились, каб были здоровенькие, каб усё у тебе было добра, гэты пояс считается оберегом твоей сям'і. Дякую. Там не боялись его. Ну, а зараз дзяліце ўжо Дзяліце пояса. Усім трэба, каб хапіла. Усім. Каб уроков не боялись. Коров на мужики- корове на рог завязывать. Каб мужики до новых, до жонков не ходили. До чужих. Каб Ну. дзеткі здаровенькія былі. Дякую, жанчынкі, што завіталі да нас. Дякуй. Дякую, молодица, за гэты пачастунак.
Варта асобна зазначыць, што адметнасць ахонаўскага абраду ў тым, што ў цэлым земляробчае свята Юр'я мае тут шлюбны характар. Шэсце рушыць уздоўж вёскі, спыняючыся ля хатаў, дзе жывуць пары, што ажаніліся ў гэтым годзе, і кідаюць пояс. Пояс – сімвал сумеснага жыцця. Яго намагаюцца разарваць. Калі не парвецца, значыцца і сям'я будзе моцнай. Вось такі сакральны сэнс. Мы ж зараз паназіраем за таямніцай нараджэння новага жыцця старой песні. Я не помню, я записала вчера на... Что-нибудь, неважно, что-нибудь. Клевое звучание. Да, я записала просто, потому что Но почему-то мне кажется, что под данную песню оно грубовато. А вот начало. Ваня, давай поближе к первому куплету, чтобы он это... Святы Юрай, дай нам здоров'я, каб наши дзяўчаты выходили замуж, а хлопцы жаніліся, і мы дожили до другого Юр'я і сустракали яго. Да мы Юр'я сустрачаем, да мы Юр'я сустрачаем, да мы Бога величаем, да мы Бога величаем. Подай, Боже, до замков ключи, подай, Боже, до замков ключи. Захавалася ў Ахонаве і паданне пра злую вёску і маці Божую, запісанае ад тутэйшай жыхаркі Лідзіі Бранкоўскай 1931 года нараджэння. Дык вось неяк хадзіла па сяле ў мароз бежанка, стукала ў вокны, прасілася пагрэцца. Але ніхто яе не пусціў. Выйшла яна прыгуменнем, села і стала плакаць. Дайшлі яе слёзы да Бога. Пачуў першым Ілья Грамавержац. Вырашыў пакараць бязлітасных людзей. Загрымеў гром і пайшоў сярод зімы дождж і град. Павыганялі з хаты ўсіх на смерць, бо град як каменне валіўся. Узнялася тады жанчына, а была гэта маці Божая, і разгарнула свой пакроў над вёскаю, накрыўшы яе. Так і выратавала людзей. Жанчынки, давайте еще не проведем Юрия до другого года, и как у нас было доброе здоровье, и как много молодых пар было, и как мы знов сустракали Юрия. Провожаем Юрия за сяло, дали Юрай, и рано за сяло, как было девочкам весело, дали Юрай, и рано весело. Ой, Юрьева ночка маленька, дали Юрай, и рано маленька, дошила кашулю паненка, дали Юрай, и рано паненка, шила я нашила, дошила, дали Юрай, и рано, ой, шила, да Юрьеву ночку
Итак, Ирина, мы подошли к кульминационной части, которая называется третий куплет. И здесь у нас в плане кульминации модуляция. И эту модуляцию надо красиво сделать. Я в вас верю, у вас все получится. Давайте пробовать. Я не подведу. Ой, откуль ветер веет, ой, откуль ветер веет. Ой, оттуль, милый, еде, ой, оттуль, милый, еде. Ой, оттуль, милый, еде. Ирина, спасибо, записали. Гэтым разам мы разам з вами з'ездзілі на Юрія Уахонава Дятлаўскага раёна. Вандроўка завершаная, перакананая ў нашай студыі таксама не марнавалі часу, і старажытная народная песня ўжо набыла іншае аздабленне. Слухаем «Ой на вуліцы камень» у выкананні Ірыны Рамановскай, а я прызначаю спатканне роўна праз тыдзень. Паедзем у Церахі Шчучынскага раёна. Будзем бярозку завіваць. І яшчэ, калі вам цікава убачыць і паслухаць песні і абрады ў нескарочаным варыянце, зазірніце на наш YouTube канал па адрасе, што зараз на вашых экранах. Сустрэнемся!